Вітаю, сябры! З вами Квадрат, і сёння мы паглядзім на найцікавейшыя гульні, якія выйдуць у лютым. Сам месяц кароткі, таму і спіс атрымаўся невялічкім. Так ці інакш, пачынаем. І першая гульня ў нашым спісе – Werewolf the Apocalypse Earthblood. За даўгой назвай хаваецца экшн-прыгода са стэлсам. Выглядае досыць цікава, але, калі шчыра, мае заўважальны водар 2010 года. Спадзяюся, выйдзе лепей за гэта. Даведаемся больш 4 лютага на Xbox, PlayStation і кампутарах праз Epic Game Store. Дарэчы, яшчэ ёсць гульня ў тым самым сусвеце Werewolf the Apocalypse Heart of the Forest, падзеі якой адбываюцца ў Белавежскай пушчы. Гульня, канешне, тэкставы квест, але можа хто зацікавіцца. А другая гульня ў спісе, другая частка серыі і тэхнічна перавыданне – Nioh 2. Гэтая версія выйдзе на PlayStation 5 у палепшаным выглядзе, што таксама датычыцца першай часткі, а таксама на кампутарах. Усім, каму падабаюцца так званыя Souls-лайкі, шчыра магу параіць. 5 лютага ў Steam. Ну і на PlayStation 5, але каго турбуе. І наступная гульня – Little Nightmares 2. Другая частка раскажа нам гісторыю пра хлапца Мона і дзяўчынку Сикс з першай часткі. І нас чакае хіба тая ж самая прыгода. Стэлс, пазлы і чароўны хорар, як яго называюць творцы. Нягледзячы на тое, што герою ў гульні 2, мультыплеера, нават лакальнага, нам не дадуць. Шкада, але нічога не зробіш. Выйдзе гульня 11 лютага на кампутарах PlayStation, Xbox і Nintendo Switch. Nintendo Switch. Ну, а каб шалёная кансоль ад Nintendo не сумавала, чацвёртая гульня ў спісе таксама туды. Перавыданне Super Mario 3D World з Wii U. Але гэтым разам, акрамя палепшанай графікі, нам дадуць дапаўненне Bowser Fury, якое дадасць у гульню ноткі цяжкага металу. Метал! Новыя і адначасова старыя прыгоды Марыё пачнуцца 12 лютага і, канешне, толькі на Nintendo Switch. Ну, і на гэтым усё. Гульняў мала, але і застанецца час, каб зрабіць хоць што-небудзь у лютым. Таму я з вамі развітваюся, да сустрэчы ў наступных відэа. Не буду казаць у якіх, бо вы бачыце, як мне добра ідзе з планамі і прадказаннямі. Таму дзякую ўсім за прагляд, да пабачэння і бывайце! Агляд кіберпанка я пакуль не кінуў, але ідзе жудасна павольна. Не затрымлівайце дыханне, карацей.